Тут, на воде брэсцкага вяслярнага канала, сапернічаюць лепшыя спартсмены з усёй Беларусі. Усяго 222 удзельніка. Спаборніцтвы праходзяць на дыстанцыях 200, 500 и 1000 метров сярод адзіночак, двоек и четверок. Ожидаю на канале очень много работы. Значит, что такое работа? Спортсмены, которые готовятся к чемпионату мира, они должны показать сегодня, по стратегии, по нашей, это наивысший свой результат, который запланирован. Это 100% модели. Прохождение будет в команду даже 97%. Но если помогут нам погодные условия, как помогут? Если они не будут нам мешать. Поэтому серьезное мероприятие, довольно серьезное, значит, и только победитель имеет право выступать на чемпионате мира. У першы дзень турніру адбылося 4 фінала. У заездзе канаістаў адзіночак перамог Максим Пятров. Амаль 3 секунды яму прайграў алімпійскі чэмпіён Андрей Богданович. Нягледзячы на другое месца, праслаўлены беларус не засмуціўся. Кажа, усё прайшло по плану, и свое атлет возьме у двойцы. Этот результат планировал, надеялся, так и выступил. Получилось. Рад, конечно, что завоевал второе место. Это очень приятно всегда завоевать медаль. А так это был план. Меньше нельзя было. Для брастаўчаніна Олега Юрэні першы дзень хатняга турніру стаў вельмі удалым. Ён выйграў 2 першыя месцы у адзіночцы і чацвёрцы. Сакрэт перамог, по словах спортсмена, у постоянной работе и доброй подрыхтоўцы. У нас нет ни праздников, ничего. Мы отдаемся полностью работе. Благодаря этому и получаются медали на чемпионатах Беларуси и на международных стартах. Другой у гэтым відзе праграмы фінішавала каманда з Магілёва, за якой выступаў алімпійскі чэмпіён Роман Петрушенко. Пераможцам хлопцы проиграли усяго 2 секунды. Из-за того, что немножко травмированный наш напарник, поэтому проиграли, скажем так, пока по состоянию. Что касается дальнейшего, тяжело пока. У заездзе байдарак адзіночак на 1000 метров сярод жанчын перамагла мінчанка Дар'я Байчаўская. Турнір працягваецца і завершыцца толькі ў нядзелю. Па выніках будзе сфарміравана нацыянальная зборная, якая працягне падрыхтоўку да чэмпіянату свету, які ў канцы жніўня пройдзе ў Партугаліі. Таксама будзе сфарміравана каманда на чэмпіянат свету сярод юніёраў і моладзі. Турнір у канцы ліпеня пройдзе ў Балгарыі. У рамках першага дня чэмпіяната таксама прайшоў навукова-практычны семінар пад кіраўніцтвам галоўнага трэнера зборнай Владимира Шантаровича. Одна з галоўных тэм – падрыхтоўка нацыянальнай каманды па веславанні на байдарках і каноэ ў другі год алімпійскага цыкла. Олег Завадскі, Тыгран Акопян, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».